Прачыстымі лінейкамі пачатак новага вучэбнага года сёння сустрэлі сярэднія спецыяльныя і вышэйшыя навучальныя ўстановы. Як прынялі новаспечаных студэнтаў у Гомельскім дзяржаўным медыцынскім універсітэце, глядзіце ў нашым наступным рэпартажы. У гэтых маладых, прыгожых і амбіцыйных дзяўчат і юнакоў 11 прыступак школьнага жыцця ўжо за плячыма. Яны паспяхова пераадолелі адзін з самых высокіх конкурсаў і даказалі сваё права стаць студэнтамі прэстыжнай ВНУ. І, здаецца, хвалявацца ўжо няма аб чым, аднак урачыстасць моманту абавязвае. Падтрымаць моладзь у такі адказны дзень прыйшлі кіраўнікі і выкладчыкі ўстановы, а таксама ганаровыя госці. Хачу пажылаць ім усердзя, амбіцыознасці здаровай, потому как доктор это, во-первых, это человек уважаемый, человек знающий, человек постоянно повышающий свое образование. Ну і, надеюсь, через 6 лет встретим достойных выпускников. Сёлета Гомельскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт прымае каля 500 беларускіх і 150 замежных студэнтаў. Сярод іх і першакурсніца Юлія Казлова. У яе самы лепшы паказчык па ўступных балах – 356. Зараз цяпер ужо студэнтка марыць стаць урачом-дыягностам. Всегда была моя мечтой стаць врачом. Я думаю, что ГОМ-ГМУ – это отличная возможность проявить себя и завести новых друзей. Я рассматриваю или УЗИСТ, или расшифровка кардиограмм. Два направления. А почему? Я думаю, что это интересно. Сёння у новаспечаных студэнтаў пачынаецца самастойнае жыццё, напоўненае новымі ведамі, адкрыццямі і здзяйсненнямі. Паспяховай вучобы ім пажадаў рэктар універсітэта Анатоль Лызікаў. Мы волнуемся вместе с первоклашками по той причине, что, ну, раз работаешь с молодежью, то надо быть в таком состоянии. Напрыканцы ўрачыстасцяў першакурснікам уручылі ключ ведаў і ўнікальныя для нашай вобласці студэнцкія білеты. Гэта адначасова пропуск ва ўніверсітэт і інтэрнат, а таксама банкаўская картка. Вераніка Гамзюкова, Ігар Марышчынка, Тэлерадыёкампанія Гомель.